Привітання, сябры, распавяду вам, як прайшла наша поездка учора до Трампа у Дулуз. Мы поехали ў 4:20 і ўжо былі на месцы ў Дулусе ў 7:30. Мы трапілі, нам пашанцавала на апошні аўтобус. На гэтым апошнім аўтобусе мы заехалі ў аэрапорт, куды прылетаў Трамп. Канечне, нашы сцягі нельга было браць, таму дзяўчыны зрабілі капелюшы, дзе быў надпіс «Free Belarus». Таксама яны прынеслі плакат наш вялікі, на якім было напісана «Help us prosecute last European dictator Lukashenko for genocide». І, карацей, яны дасталі, мы дасталі гэты плакат, але ж мы яго змаглі пратрымаць толькі 30 секундаў, бо да нас адразу падышло security і сказалі, каб мы гэта прыбралі. Але ж Трамп гэта бачыў, калі мы яго ўзнялі, бо мы стаялі ад яго прыблізна на, можа, 25 метраў плюс-мінус. І плакат у нас вялікі, метр у высоту на прыблізна 3,5 метра ў шырыню. Ось. Ну, потым мы пастаялі, нас запрасілі, каб мы выйшлі. Мы выйшлі з тэрыторыі аэрапорта, і калі людзі выхадзілі са сустрэчы Трампа, іх было прыблізна, Трамп кажа, 5000 чалавек, але ж мне здавалася, што было менш. І мы стаялі на выхадзе, і ўсе бачылі, нехта падыходзіў да нас, размаўляў, пытаўся, што такое Беларусь, бо амерыканцы, можа, 95% не ведаюць, што адбываецца. Размаўлялі, ну, вось так. А потым трэба было чакаць аўтобусаў, каб ехаць ад аэрапорта да паркоўкі, дзе мы паставілі машыны, і аўтобусаў не было, і мы рашылі крочыць 1 мілю прыблізна і злавіць Uber, але ж Uberаў таксама не было. У той эры я запытаў паліцейскіх, якія там стаялі, сказаў, што мы з Беларусі, і нашы дзяўчыны, 4 дзяўчыны, якія былі за мной, вельмі стаміліся і замёрзлі, ці могуць нас паліцейскія завесці да таго месца, дзе мы пакінулі свае машыны, на што адзін паліцейскі сказаў, што вельмі добра. Запытаў, як сітуацыя ў Беларусі, і сказаў, што мы гатовы дапамагчы беларусам, і я яго запытаў, ці можа ён паказаць «Can you show us, please, your hospitality to take us back to our parking spot?» І ён згадзіўся, у одну машыну пасадзілі 3 дзяўчат, а ў другой паліцейскай машыне ехаў я ўжо з жонкай. Так што пабачым, што зробіць Трамп. Ну, вось такія навіны. Жыве Беларусь. І зараз вы можете паглядзець відэа, як гэта ўсё адбывалася. Пакуль. Беларусь. Живе вечно. Что так тихо? Живе вечно. Не дали нам, растянули мы плакат. Он там Трамп. Где он там? What is going on with Omar? I've been reading these reports for 2 years about how corrupt and crooked she is. Живе Беларусь! Живе Беларусь! І ось ще одна. Капелюш. Ну что, сябры, скажу вам докладно, зараз все люди, які виходять від Трампа, усі бачать нас, скільки тут було чоловік. Що тут написано? Help us prosecute Lukashenko for genocide. belarusianamericans.org. Бачите, скільки виходить людей? Не ведаю, скільки там було у Трампа. 10 тисяч, він казав. Ну, зараз усі гэты 10 тисяч нас побачать. Дякую за прогляд. І шкода, що тільки одні дзяўчыны приїхали на івент. Ну, нічого. А жанчыны у нас моцныя. Хлопцы не такія моцныя, напэўна. Ну, нічого. Наступны раз побачимся. Може, хлопцы до нас долучаться. Живе Беларусь!